Відчування впевненості, що... Заводь, бляха, машину! Да піндер! Заводь сраную машину! Я криху что не насрав. Магчыма, гэта я. О, у вас жыццё мары дыпы. Так, Какое бесклапотное. Ладные стёгны. Прыгожая дзяўчына. прабач, што спазніўся. Я збіраў глютэн па ўсім свеце, каб запусціць у космос, дзе ён больш не зможа нам нашкодзіць. Поцелуй нібы сумаваў па мне чырвоны. Дык хадзі сюды. Якога абдрочанага хуя? Меня зовут Кейбл. Я забью малого. Ты мне насрать на яго. Просто сиди. Дзеці даюць нам шанец стаць лепшымі, чым мы былі. Божахна. Малы, ты нашмат больш разумная, чым я прыгожа. Чтоб малы мне не зрабіў Кейбл, я яго не аддам. Ведаеш, што трэба зрабіць? Кажы гучней. Цябе цяжка чуць з гэтым жаласлівым хуем у роце. Трэба сабраць ёбаную каманду. Яны мусяць быць моцныя, маральна гнуткія і дастаткова маладыя, каб цягнуць франшызу яшчэ 10-12 год. З гэтага моманту мы будзем вядомыя як Атрад Ікс. Хіба не другасная назва? І ты маеш рацыю. Леонард, подрубай! Давай, давай! Don't call it a comeback. I've been here for years. I'm rocking my hands, putting suckers in fear, making the tears rain down like a monsoon. Listen to the bass go. Скажыце, што гэта паказвалі ў запаволенай з'ёмцы. Часам учыняць правільна цяжка. Але калі змагаешся за правую справу, часам даводзіцца гуляць брудна. Ну, у мяне для цябе навіны. Маё сэрца ў правільным месцы, Рассел нікога не заб'е. Трэба было скончыць каледж. Другая частка – двайны хайп. Ну так, можа трэцюю не зробяць. У сэнсе не зробіць. Ужо зрабілі. І мы зробім.